Да, мы скоро увидимся. Слушай, ну сейчас уже лучше. Я так рада тебя слышать. Да. Ага. Мгм. Ну, мы просто не знаем же, я о тебе ничего не знаю больше 2 лет, Сергей, вообще ничего. Нет, ни одного. А за эти 2 года тебе приходили от Агнии письма? Ни одного, да? Мы писали, все писали, ну ясно. Пасля візіту пасланніка Трампа Лукашенка вызваліў 14 палітвязняў, у тым ліку колішняга прэтэндэнта на пасаду прэзідэнта Сергея Ціханаўскага. 21 чэрвеня ў Менску адбылася сустрэча Александра Лукашэнкі з Кітам Келагам, спецыяльным прадстаўніком прэзідэнта США ў справах Украіны. Кто его не знает? Кто его не знает? Самое медийное лицо в последнее время. Праз некалькі гадзін пасля перамоваў былі вызвалены 14 палітвязняў. Сярод іх колішні прэтэндэнт на пасаду прэзідэнта Сергей Ціханаўскі, былы журналіст Радыё Свабода Ігар Карней, а таксама выкладчыца Наталья Дуліна. Вы свободны. Я знаю, что это тяжело к этому привыкнуть. И потом, кто чувствует силу, вливаемся и дальше работаем, потому что еще 1000 людей там. Лідарка дэмакратычных сілаў Беларусі Святлана Ціханаўская ў сваім тэлеграме напісала: «Сергей на волі, побач са мной і дзецьмі. Здарылася тое, пра што нашая сям'я марыла гэтыя 5 гадоў і дзеля чаго мы ўсе працавалі з моманту яго затрымання. Вызваленне Сергея – гэта крок да вызвалення ўсіх палітвязняў і ўсёй Беларусі. Дзякую ўсім за каласальную падтрымку». Вось гэта, мне падаецца, самае нечаканае з гэтага вызвалення. І беларускія ўлады тут разлічвалі на тое, каб стварыць некі вялікі эфект вакол гэтага вызвалення. А такі эфект можна было стварыць, вызваляючы некія знакавыя асобы. Грамадзян Злучаных Штатаў ўжо ўсіх вызвалілі. Журналістаў Радыё Свабода паціху вызваляюць, гэта ўжо не сенсацыя, а вось вызваленне такой знакавай фігуры, як Сергей Ціханаўскі, гэта выкліча міжнародны рэзананс. Ну, а з іншага боку, магчыма, беларускія ўлады разлічваюць на тое, нейкім чынам нейтралізаваць Святлану Ціханаўскую. Магчыма, яны спадзяюцца, што вызваленне яе мужа Сергея паўплывае на актыўную дзейнасць беларускай нацыянальнай лідаркі. Намеснік Келага Джон Коул адзначыў, што вызваленне адбылося дзякуючы моцнаму лідарству прэзідэнта Трампа і падзякаваў Літве за дапамогу. Раней Джон Коул наведаў Беларусь, вынікам чаго стала вызваленне амерыканскага грамадзяніна палітвязня Юрася Зянковіча. Who are here today have already visited us before. And of course, Mr. General, you will adjust yourself to the situation and you will feel very comfortable, I'm sure. Паводле прэс-службы Лукашэнкі, падчас сустрэчы абмяркоўваліся міжнародныя і рэгіянальныя пытанні, а таксама беларуска-амерыканскія дачыненні. Калі казаць пра некія канкрэтныя дамоўленасці, пра геапалітычныя рэчы, пра пытанне вайны ва ўкраіне, то пра гэтыя вынікі нічога не вядома. Магчыма, што і не ўдалося ні пра якія паразуменні дамовіцца, але тут праблема ў тым, што Лукашэнку асабліва ў геапалітычным плане няма чым таргаваць. У замежнай палітыцы, у вайсковай палітыцы, у пытаннях вайны ва ўкраіне тут Лукашенко амаль не суб'ектны. І паўплываць на гэтыя працэсы ён не можа. А вось на што ён можа ўплываць, гэта сапраўды на вызваленне палітвязняў. То бок Лукашенко таргуецца з тым таварам, які ў яго ёсць. Размова прайшла ў Палацы Незалежнасці з удзелам членаў амерыканскай і беларускай дэлегацыяў. За сталом перамоваў з беларускага боку былі старшыня КДБ Іван Тэртэль, а таксама спецпрадстаўнік Беларусі ў ААН Валянцін Рыбакоў. Рады вас видеть
в этом хорошем месте. Шуму вы наделали в мире очень много своим приездом, но я удивляюсь, почему. Візіт спецыяльнага прадстаўніка прэзідэнта Злучаных Штатаў Кіта Келлага важная падзея у беларуска-амерыканскіх адносінах, у замежнай палітыцы Беларусі. І сапраўды вакол гэтага візіту шмат шуму, рэзананс вялікі, і гэта выклікана тым, што Беларусь дасюль была у міжнароднай ізаляцыі, жорсткай ізаляцыі, пад жорсткімі санкцыямі з боку і Злучаных Штатаў Амерыкі, і Еўрапейскага звязу. І Лукашэнку не прызнавалі і не прызнаюць прэзідэнтам Беларусі. І на гэтым тле гэты візіт сапраўды з'яўляецца трохі нечаканым і дастаткова знакавым. Невядома, ці паабяцалі Злучаныя Штаты за вызваленне 14 палітвязняў некія палёгкі, некія змены ў санкцыях ці некія яшчэ рэчы, якія б хацеў бы бачыць афіцыйны Менск. Невядома, увогуле пакуль на сёння інфармацыі пра некія іншыя вынікі, акрамя вызвалення палітвязняў, іншыя вынікі гэтых перамоваў няма.